Пазаемадзейнічаць і весці прамы дыялог з людзьмі. Намеснік кіраўніка адміністрацыі прэзідэнта Беларусі Владимир Жаўняк сустрэўся з працоўным калектывам Лёзнінскай бальніцы. У Беларусі ўпершыню экспануецца скульптура Осіпа Цаткіна «Вяртанне блуднага сына». Убачыць яе можна ў музеі гісторыі Віцебскага народнага мастацкага вучылішча. Радыё «Віцебск» выходзіць у народ. У гонар свайго 20-годдзя прамы эфір «Любімая хваля» будзе весці з бізнес-цэнтра «Марка Сіці». У эфіры навіны Віцебскай вобласці ў студыі Ганна Русцікава. Вітаю вас. Весці прамы дыялог з людзьмі, павышаць давер да ўлады. З такім пасылам прайшоў адзіны дзень інфармавання насельніцтва ў Віцебскай вобласці з удзелам намесніка кіраўніка адміністрацыі прэзідэнта Беларусі. Владимир Жаўняк сустрэўся з калектывам Лёзнінскай раённай бальніцы і ідэалагічным актывам рэгіёну. З падрабязнасцямі Інна Кірыенкава. Гэта першы рэгіён Беларусі, які наведаў Владимир Жаўняк пасля прызначэння на пасаду намесніка кіраўніка адміністрацыі прэзідэнта. У 2000 годзе на выбарах у Палату прадстаўнікоў нацыянальнага сходу менавіта лёзнінцы аддалі свае галасы за яго кандыдатуру. І гэта свайго роду падзяка людзям за давер. У сваім выступленні Владимир Жаўняк закрануў тэму малой радзімы, яе экалагічную бяспеку. Абазначыў важнасць рацыянальнага выкарыстання прыродных рэсурсаў. Потым адбыўся дыялог. Супрацоўнікаў бальніцы хвалявалі праблемы, звязаныя з належным выказаннем своих профессийных обовязков. Очень остро с санитарным транспортом. Ситуация хутка зменится. Умешаўся ў дыялог старшыня Лёзнінскага райвыканкама Іван Лаўрынович. Іх бальніцу уключылі ў рэспубліканскую інвестыцыйную праграму і на працягу бліжэйшых 2 гадоў будзе праведзена яе маштабная мадэрнізацыя. На гэтыя мэты выдзяляюцца 3 мільёны рублёў. Полностью модернизация, термореновация помещений, замена поликлиники крыши, кабинетов, дверей, санузлов, подвала и благоустройства территории. Люди уздымали проблемы, связанные с оказанием платных медицинских послуг. Врачи не против ни одного, ни второго. Они готовы оказывать и бесплатно, и за деньги, но навести именно какой-то порядок в этом деле, чтобы не было претензий ни к врачу, когда он посылает там, на какое-то платное услуги, ни к администрации. Не абмінулі ўвагай падчас дыялогу і надзённую праблему павышэння пенсіённага ўзросту. Демографическая ситуация в стране катастрофическая, мягко говоря. И это вы тоже должны понимать. Сегодня мы приближаемся к тому порогу, где количество пенсионеров и работающих выравнивается. Это ненормально. Как минимум 3 человека должно быть на одном пенсионере. Вот отсюда вся проблема. Чыноўнік паабяцаў, што на ўсе выказаныя прапановы і пытанні абавязкова будуць дадзены адказы. Я думаю, эти встречи очень важны только лишь с той точки зрения, что люди имеют возможность донести те проблемы, которые складываются на местах, а чиновник может услышать и все-таки принять правильное решение, реализовав ту или иную проблему, которая возникает на местах. Это очень важный момент для работы с населением. Масса вопросов возникших, и часть вопросов были отмечены здесь, и будут далее, значит, по этим вопросам будет проводиться работа. То есть эти встречи очень нужны, и я думаю, что эта работа будет продолжаться и далее. Сустрэча з ідэалагічным актывам рэгіёну кіраўнікамі сродкаў масавай інфармацыі продолжилась у аблвыканкаме. На яе запросили і старшын сельскіх выканаўчых камітэтаў, якія цесна працуюць з насельніцтвам і нясуць на сябе вялікую ідэалагічную нагрузку. Сёння важна быць заўсёды з людзьмі, дапамагаць вырашаць іх праблемы і тым самым умацоўваць давер да ўлады. Немалая роля ў гэтым належыць і мясцовым СМИ. Месяц назад мы запустили в газете новый проект «За порядок на земле». Мы посещаем сельсоветы вместе с Центром генэпидемиологии, со специалистами. Мы выезжаем в глубинку, в деревни, смотрим, как жители региона благоустраивают свою малую родину. И акцент делаем не только где-то на отрицательных моментах, но и в пример ставим положительный. Не уздзейнічаць, а ўзаемадзейнічаць, фарміраваць у насельніцтва усведамлення нацыянальных інтарэсаў краіны, умацоўваць сямейныя і культурныя каштоўнасці. У гэтым работа ідэалагічнай вертыкалі вобласці. Сярод іх прадстаўнікоў не месца людзям абыякавым і некампетэнтным. Інна Кірыенкава, Александр Прыстаўка, навіны Лёзна, Віцебск. Аб узаемадзеянні з насельніцтвам ішла размова і на абласным семінары, дзе старшыні раённых і сельскіх саветаў дзяліліся вопытам і абмяркоўвалі сучасныя патрабаванні да работы мясцовых дэпутатаў. Пляцоўкай для яго правядзення невыпадкова стаў Воранаўскі сельсавет Віцебскага раёна. Тут актыўна ідзе продаж зямельных участкаў, а населеныя пункты добраўпарадкоўвае свая камунальная служба. Віктор Праліш працягне тэму.
Людмила Ивановна Ткаченко ўжо 2 месяцы жыве ў воранаўскім доме-інтэрнаце для сталых і інвалідаў. За невялікі час паспела набыць не толькі сябровак, але і на выдатна ацаніць работу персоналу. Есть кабинет релаксации, там и птички поют, и фонтанчик есть, да. Кто нуждается в психологической вот такой вот помощи. Когда меня навещают, мы к озеру ездим. Вот, очень хорошо. Там и беседки везде, ну и цветы, сами видите, какая территория. Очень благоустроенная, очень облагорожена. Усё гэта зроблена работнікамі дома-інтэрната. Яны лічаць, што прыгажосць – першы штрых у сацыялізацыі адзінокіх людзей паважанага ўзросту. Только за прошлый год было свыше 14 тысяч денежных средств вложено в благоустройство территории. В этом году уже 4 тысячи. Также благодаря всем спонсорам вкладываются сюда деньги. И запланировано на будущее у нас еще 4 тысячи в этом году использовать для благоустройства территории. Тренд на утульнасці прыгажосць падхапілі і жыхары квартала індывідуальнай забудовы. Ад праекта на паперы да ўзвядзення жылых дамоў прайшоў даволі кароткі тэрмін. З 83 участкаў 31 прададзены з аукцыёна, 52 тым, хто мае патрэбу ў паляпшэнні жыллёвых умоў. Выгода двойная. Людзі атрымалі зямлю пад будаўніцтва, а сельсавет новых жыхароў. Квартал он сам по себе был необходим, чтобы развивать регион. Население должно проживать на территории, тогда чем больше населения, тем больше надо благоустройства, тем больше надо инфраструктуры, магазинов, учреждений социальных. В школе будут больше детей учиться. Поэтому инициатива эта была наша. Как видите, он получился. Да рэчы, добраўпарадкаванню тэрыторыі сельсавета дапамагае створаная камунальная служба «Абаронны сервіс». Яна запатрабавана насельніцтвам, прычым не толькі аграгарадка, але і прылеглых вёсак. У спісе паслуг усё неабходнае. Адметна, што дзеля пераймання вопыта ў Вароны прыязджаюць з многіх раёнаў вобласці. Это въездные ворота сегодня в город, и любой покосившийся забор на территории Воронского сельсовета – это уже практически как бельмо на глазу. Потому что сразу все это замечают. Вместе с тем, работа делается по многим направлениям, как, скажем так, действительно выполнение ряда социальных стандартов, так и по работе с населением. Да, во многом Вороновский сегодня сельский совет, и благодаря тому, что здесь работают опытные кадры, благодаря тому, что есть взаимодействие между различными ветвями власти вместе с государственными учреждениями, действительно во многом является сегодня образцовым. Опыт сегодня наработан, не надо изобретать велосипед, надо просто приезжать друг к другу, смотреть, учиться, этот опыт брать на вооружение и работать в этом направлении. Аўтарытэт дэпутата сёння ў многім складаецца з яго умення весці дыялог з насельніцтвам, цікавіцца праблемамі людзей і дапамагаць ім у вырашэнні. На гэта яшчэ раз зарыентаваў Уладзімір Цярэнцеў сваіх калег на пленарным пасяджэнні. Віктор Праліч і Ян Пчэльнікаў, навіны, Віцебскі раён. Вокальное спаборніцтвы на славянскі базар у Віцебску открываюць юныя выканаўцы. Сёння першы дзень міжнароднага дзіцячага конкурсу. А напярэдадні яго удзельнікі вызначыліся, у якім парадку яны будуць выходзіць на сцэну. Жараб'ёўка прайшла ў скверы Маяковскага і больш нагадвала казачнае свята, чым афіцыйную цырымонію. Яно і зразумела, нягледзячы на сур'ёзныя патрабаванні, канкурсанты ўсё яшчэ дзеці. Ольга Шмаргун пазнаёмілася з удзельнікамі конкурсу. Всем привет! И вы на конкурсе «Славянский базар». Сёлета на міжнародны конкурс у Віцебск прыехалі юныя таленты з 20 краін свету, прычым упершыню з Великабрытаніі і Канады. Вакальныя спаборніцтвы на славянскім базары ў Віцебску лічацца прэстыжнымі. Запісаць у портфолио фестывальную ўзнагароду мара кожнага юнага спевака. Я пролетел полмира, чтобы принять участие в этом конкурсе. It's one of the biggest. Славянский базар – это один из самых больших фестивалей в Европе. И это уже не первый мой фестиваль. Я участвовала в фестивале в Словении и в Италии. Да, конечно же, я немножечко нервничаю. Ацэньваць выступленні канкурсантаў будзе прадстаўнічае міжнароднае журы. У спісе зорных імёнаў пераможцы дарослага конкурсу на славянскім базары ў Віцебску. Рафаэль з Ізраіля, украінец Улад Сытнік, Димаш Кудайберген з Казахстана. Узначаліць судзейства народны артыст Малдовы Константин Маскович. Ён паабяцаў журналістам, што журы будзе максімальна аб'ектыўным і не забудзецца, што конкурсанты яшчэ дзеці. Выбраны были лучшие из лучших в своей стране для того, чтобы приехать сюда на славянский базар. Естественно, мы обращаем внимание и на то, чтобы они могли петь, они могли передать то, что они чувствуют. Всегда я обращаю внимание на то, что дети, они очень чисты и искренни. Усе падзеі дзіцячага музычнага конкурсу сёлета па матывах казкі «Снежная каралева». Таму
падчас жараб'ёўкі свае нумары выхаду на сцэну юныя вакалісты знаходзяць у такіх вось ледзяных халодных сэрцах, якія сваімі выступленнямі яны павінны будуць растапіць. Такая задума рэжысёраў праекта. Дарослыя спадзяюцца, што дзеці зразумеюць такую інтэрпрэтацыю Андерсена. Па выніках жараб'ёўкі першы конкурсны дзень адкрые удзельніца з Расіі Маргарыта Воробьёва. Апошняй на сцэну выйдзе Іленка Дзіну з Румыніі. Беларус выцягнуў нумар 19. Нашу краіну на конкурсе сёлета прадстаўляе 12-гадовы Артём Скароль з Ашмян Гродзенскай вобласці. Ён спявае з 3 гадоў, удзельнічаў у розных вакальных спаборніцтвах. У Віцебск прывёз солидную группу поддержки. Это конкурс считается в Беларуси самым таким, где можно раскрыть, показать свой голос и раскрыть себя полностью на все 100. Приехали поддерживать, конечно же, мой педагог Стенко Светлана Адамовна, мама, папа, сестра. Приедет большая группа поддержки из моего родного города Ашмяна. На працягу 2 конкурсных дзён юныя вакалісты будуць хвалявацца, настройвацца на выступленні, падтрымліваць адно аднаго. А пакуль удзельнікі малога конкурсу зусім па-дзіцячы загадалі жаданні і выпусцілі ў фестывальнае неба 2 дзесяткі паветраных шароў. Ольга Шмаргун, Олег Чарняк, навіны, Віцебск. Скульптура вядомага майстра авангарда Осіпа Цаткіна можа ўпрыгожыць Віцебск. Гэта стала вядома падчас адкрыцця выставы работ аднаго з буйнейшых прадстаўнікоў мастацтва 20-го стагоддзя ў фестывальнай сталіцы. У экспазіцыі, якая размясцілася ў музеі гісторыі Віцебскага народнага мастацкага вучылішча, прадстаўлены 4 арыгінальныя творы Цаткіна, 2 жывапісныя палотны і 2 скульптуры. Выстава нездарма носіць назву «Вяртанне». Гэта унікальная магчымасць убачыць работы яскравага прадстаўніка парыжскай школы на яго гістарычнай радзіме. Осіп Цаткін нарадзіўся ў Віцебску, у свой час вучыўся ў адным класе з Маркам Шагалам, а пазней браў урокі малюнка ў віцебскай школе-студыі Юдэля Пэна. Пасля ад'езду з роднага горада жыў і тварыў у знакамітым Вуллі на Манпарнасе, дзе ў асяроддзі таленавітых мастакоў сфарміраваўся яго ўласны непаўторны стыль, які прынёс яму сусветную вядомасць. Проект, он показывает вообще и видение нашего музея выставок. Вы, наверное, обратили внимание, что она не совсем обычна. Вот, она не ставит задачу традиционного витебского развески каждый свободный квадратный сантиметр. Здесь четкая работа с конкретными произведениями, четкая работа с конкретной идеей. И главная, наверное, идея наша – это показать Осипа Цаткина в городе Витебске. В первую очередь мы продолжаем наш образовательный проект, который, в общем-то, призван ознакомить не только гостей фестиваля, но и жителей Витебска с тем, что вообще происходило в Витебске, почему Витебск, в общем-то, и называется культурной столицей. Цэнтральнай работай экспазіцыі названа скульптура «Вяртанне блуднага сына». У Беларусі яна экспануецца ўпершыню. Да таго ж арганізатары выставы маюць намер пакінуць гэты твор у родным горадзе Цаткіна, усталяваўшы яго непасрэдна ў гарадской прасторы. Убачыць радыё з нагоды свайго 20-годдзя радыё Віцебск выходзіць у народ. На працягу 5 дзён падчас міжнароднага фестывалю мастацтва ў Славянскі базар у Віцебску увесь эфір на хвалі 91,2 FM будзе весціся з бізнес-цэнтра Марка Сіці. Тут размесціцца імправізаваная радыёстудыя за шклом. Зараз ідзе монтаж абсталявання. Над уваходам з'явілася шыльда з новым лагатыпам радыё Віцебск, які прэзентавалі спецыяльна да юбілею. Першы выязны радыёэфір запланаваны на 12 ліпеня. Паназіраць за работай діджэяў можна будзе з 10 гадзін раніцы до 8 вечера. Для пастаянных слухачоў наши коллеги подрыхтовали конкурс. Слушатели в течение 5 дней могут приходить в торговый центр Марка Сити, найти нас на нулевом уровне, павильон 17/1, сфотографироваться на фоне нашей студии, можно дурачиться всяческим образом. В общем-то, мы это обозначаем такой фразой «фото в стиле радио Витебск» сделать на фоне нашей студии и разместить в соцсетях с хэштегом «Радио любимое мое». Мы, естественно, их будем отсматривать, и по итогу 20 самых крутых, самых веселых снимка мы наградим очень ценными призами. Поэтому мы, естественно, призываем слушателей активно участвовать и приходить и быть свидетелями того, что у нас здесь происходит. Непасрэдна ў дзень нараджэння радыё Віцебск 14 ліпеня гасцямі студыі за шклом стануць радыёвядучыя розных гадоў, у тым ліку і тыя, хто стаяў ля вытоку ў мясцовай станцыі.
Першы эфір адбыўся 14 ліпеня 1998 года. Праграма «Музычны агент» заняла гадзіну вяшчання на моладзевым канале «Радыё Маяк». Сёння «Радыё Віцебск» – гэта 24 гадзіны ўласнага FM-вяшчання ў прамым эфіры. Прычым не толькі на тэрыторыі Віцебскай вобласці. На гэтым наш выпуск завершаны. Я з вамі развітваюся. Усяго добрага і да сустрэчы. У бліжэйшыя суткі па Віцебскай вобласці чакаецца пераменная воблачнасць, ноччу пераважна без ападкаў, днём у асобных раёнах кароткачасовыя дажджы, магчымы навальніцы. Вецер няўстойлівы 3–8 метраў за секунду. Пры навальніцах парывы да 14 метраў за секунду. Тэмпература паветра ўначы плюс 11–16, днём 24–29 цяпла. У Віцебску таксама пераменная воблачнасць, ападкаў не прагназуецца, вецер няўстойлівы 3–8 метраў за секунду. Тэмпература паветра ўначы плюс 11–13, днём 24–26 са знакам плюс.